Доброго ранку! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Што гэта за хихи? Вы здагадваецеся, чые гэта галасы? Гэта ні ў якія вароты. Хто тут мяне пужаць вырашыў? Дзяўчынкі, ды хопіць вам! Так, пра што яны там? Что гэта? Отпустите! Не паспрабуйте мои уши помять, я вас потом за уши оттягаю. Сябры, прывітанне! Добрага ранку! Віятачка, глядзі, на лесіка чароўны капялюш не падзейнічаў. Тады давай паспрабуем іншы чароўны прадмет. Давай, я прынясу. Стоп! Что за эксперименты вы тут задумали? Нічога мы не задумалі. Я вас ведаю. Рассказывайте про все свои придумки. Кася, адкрыем наш сакрэт. Не вельмі хочацца, але раскажам усё нашым гледачам. Можа, яны нам дапамогуць. Навошта вы мяне под капялюш хотели сховать? Мы правяралі, як працуе шапка-невідзінка. Вы хотели зрабіць мяне нябачным? Сховать от гледачоў? Ненадоўга. Ну, дзяўчынкі, а я яшчэ сяброўкамі лічыў вас. Лесик, табе пашчасціла, што ў капелюша чароўнасці не хапіла. Гэта таму, што вы без маёй дапамогі за такую справу ўзяліся. Кася, здаецца, Лесік мае рацыю. Яшчэ якую? Прапаную зараз паглядзець мультфільм, але ўсім дам заданне. Успомніце, калі ласка, у якіх казках былі чароўныя прадметы. Усе ўспомнілі свае любімыя чароўныя казкі? І мы таксама. Ці памятаеце вы, у якой казцы быў такі чароўны клубок? З такім клубочкам хадзіў Іван Царэвіч. У тыя часы навігатараў не было. Ага. Вось і хадзілі з такімі клубочкамі. Трэба сказаць, маршрут пракладзены і клубок давядзе туды, куды трэба. Толькі з клубочкам прыйдзецца доўга ісці. А якія чароўныя рэчы дапамагаюць дабрацца хутчэй? Сябры, дапамагайце нам, калі ласка, у чароўных прыладах разабрацца. Чароўныя боты хуткаходы дапамогуць. А хто памятае, у якой казцы такія боты дапамагалі не толькі хутка бегаць, але і ператварацца ў розных істот? Гэту казку ведаюць нават самыя маленькія. Кот у ботах. А напісаў яе Шарль Перо. Але чароўным абуткам любілі карыстацца і ў іншых казках. Хто з гледачоў падкажа, у якіх? Маленькі мук, напрыклад. Толькі ён любіў чаравічкі дзіўнага фасону. Не вельмі модныя. І праўда, калі ў такіх туфліках хутка ісці, можна спатыкнуцца і нос разбіць. Давайте разам узгадаем больш зручныя сродкі для хуткага руху. Падказвайце нам, калі ласка, падказвайце. О, і нашы гледачы-знаўцы гавораць, што гэта дыван-самалёт. Хто жадае пранесціся над сваім горадам на дыванку-самалёце? І вышыні не баіцеся. Нічога страшнага, галоўнае на самы край не садзіцца. І яшчэ набраць многа-многа паветра і ўніз не глядзець, Навошта? каб не баяцца. Хто баіцца, можа на такі самалёт не садзіцца. І давайце палічымся, хто зараз адправіцца ў падарожжа на дыване-самалёце, а хто будзе мультфільм глядзець. А і тое, і другое можна? Тым, хто не баіцца вышыні, можна. Прапаную заплюшчыць вочы і ўявіць, што мы ляцім. Над высокімі гарамі, над шырокімі палямі. І пры гэтым яшчэ і мультфільм глядзім. Ага, глядзім. Як прайшоў палёт? Цудоўна, але мне ўвесь час было страшнавата. І праўда, давайце ўзгадаем больш зручны лятальны сродак. Толькі ён жа яшчэ і чароўным павінен быць. Дзяўчынкі, я ведаю, што вам цудоўна падыдзе. Сябры, а вы здагадаліся, што хоча прапанаваць Лесік? Можа, гэта ступа? Усё правільна. Цудоўны сродак для падарожжаў. Толькі ў ёй баба-яга лятае. Скажы яшчэ, што ў нас з Б'ятачкай ёсць нешта агульнае з бабулькай. Вядома, ёсць. Што? А што, вы такія ж разумныя і хітранькія? Гэта ты правільна падмеціў. Толькі мы яшчэ прыгожыя і вельмі добрыя.
але ўсё роўна можаце палятаць у ступе. Бията, ты готовая? Готовая. Тады полетели! 1, 2, 3. Кася і Бията, ляцім. Фу, знайшоўся чароўны спосаб, як ад гэтых балбатух адчапіцца. Няхай сядзяць у цеснай ступе, а мы з вамі можам палятаць з дапамогай кветкі-семікветкі. І адгадайце, які пялёстак мы адарвем спачатку? Такім колерам Соніка вясной прыгожвае носікі дзяцей. Усе здагадаліся. Гэта колер вяснушак, аранжавы. І давайте адправімся ў госці да тых жывёлаў, хто любіць гэты колер. Гэтыя вялізныя кацяняты вельмі ганарацца сваімі шубкамі. Яны такія моднікі, да таго ж цудоўныя спартсмены, хуткія і моцныя. І складана ўявіць, што на самой справе яны далёкія сваякі нашых домашніх кошачак. Ой, а хто мне падкажа, які яшчэ моднікі любяць аранжавы колер? Правильно, ліскі! Вядома, самая знакамітая ліска – гэта Яна з калыханкі. Можаце перадаць ёй прывітанне. А яе сястрычкі-лісічкі любяць наладжваць конкурсы прыгажосці. І ад іх не адстаюць дзяўчаты-вавёркі. Цікава, у каго з іх ёсць сапраўдны чароўны арэшак? Сябры, а ў каго дома жывуць рыжыя кацяняты ці сабачкі? Можаце паклікаць іх да экранаў. Будзем разам глядзець мультфільм. З'явіліся, не запыліліся. Хотел без нас мультик поглядеть. Ды не, але мы з гледачамі таксама трошкі пападарожнічалі. Мы гэта бачылі, калі ў ступе праляталі. Некие пялёсткі адрывалі, колеры адгадвалі, так? Так і было. А цяпер моя чарга загадваць загадкі пра колеры. Слухаем уважліва. Які колер можна убачыць, калі заплюшчыш вочы? Заплюшчваем і адрываем. І гэта чорны колер. Не самы падыходзячы для летняй раніцы. А калі дадаць фантазіі, можна убачыць сапраўдны каляровы фільм. Часцей фантазіруйце. І няхай ваш настрой будзе рознакаляровым. Добрага ўсім дня і да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку!